Таму слушай, дядька, вот такое пытанне. Я ўжо як трэці дзень спампаваў на Xbox Throne and Liberty. Блядь, не, дядька, не, Мяне вось што зацікавіла. Ты калі прыязджаў ка мне дадому, ты праз мой чат GPT пытаў білд для... Так. Вось, я такі, вау, ён зацікаўлены ў нейкай ММО, трэба паспрабаваць гэтую ММО. Але, чесна кажучы, вось мяне сёння вось першы больш-менш вольны вечар, калі я магу у нешта пагуляць, але мне здаецца, Throne and Liberty гэта апошняе, што бы я зараз гуляў. Табе падабалась лінейка? Ну, мне больш падабаўся World of Warcraft. Ты ж ведаеш, што гэта трэця лінейка? Ну, ой, слухай, трэцяй лінейкай был і Айон. Не, трэцяй лінейкай был... Дядька, гэта літаральна трэця лінейка. Гэта тая ж кампанія, якая рабіла лінейч. NCSoft робіць да халеры ММО. Гэта яна... Першая назва гульні была Lineage 3. Сур'ёзна? Так, яны проста змянілі назву. Дык ты зараз у лінейку гуляеш? Так. Ну і як? Гэта хуйня. Нават, хуйня? Ну, так, сапраўда. Не трэба вам туды лезці. А навошта ты ў яе гуляеш? Просто каб вечар забіць. То бок там не стаіць пытанне пра тое, што табе цікава? Мне просто, пабегаць, мобаў пабіць. Окей, далей буду Pokemon Unite граць, значыць. Ну, тыпу разумееш, гэта гульня, па-першае, гэта цалкам pay to win гульня. Ну, вядома. Ну, так, аукцыон, там усё набываецца на аукцыоне выключна за донатную валюту. Ну, яе ж там нібыта можна неяк атрымаць. Так, але шанец таго, што ты атрымаеш толькі валюту, каб набыць сабе добрую шмотку, ну, ён вельмі і вельмі... Типа 0,0001. Так. І гэта гульня... Чыста як у любых карэйскіх грындзелках, так? Так, гэта вось гульня для двух типаў людзей. Для тых, хто заносіць грошы, і для тых, хто фарміць 24/7. Окей, і ты фарміш? Да не тое, што каб фарміць. Лямба, вы зараз мне гэта апісаў, мне здаецца, лепей пайсці гэта на каракалі в Еве майніць. Гэта я не ведаю, слухай, дядька, я вельмі смешна, таму што я знайшоў там гільдыю. Ось я ўступіў у гільдыю, і самае першае, што мяне крыху змуціла, гэта тое, што мне гейд-лідер такі, тыпу, пагналі ў ДС, я табе патлумачу нешта. Я думаю, пагналі. І ён мне распавядае тым, што у нас гільдыя такая, мы нікога не прымушаем 24/7 сядзець у онлайне, у нас няма вось гэтага часу, які ты павінны быць онлайн, ты гуляеш толькі дзеля свайго задавальнення. Я такі, цудоўна, якраз мне падыходзіць, там плюс-мінус нейкія бонусы ад гільдыі яшчэ ідуць тудыма-сюдыма, і ў выніку ведаеш што? У выніку ён у ДС просто у нас фотоконкурс, такой, бля, вы такая гільдыя з фотоконкурсамі. Божух, да, я памятаю гэты жах. А вы есть уёбішная старонка ў інтэрнэце? Не, мне падаецца, зараз ніхто такога не робіць. Да, бля, я памятаю, у маей гільды World of Warcraft была сторонка у інтэрнэце, так сказал, сторонка у інтэрнэце. У іх была сторонка на сервісе, мабыць, памятаеш, ад Яндекса народ.ру. Там можна было ствараць нешта на кшталт блогаў, вось, у іх была сторонка на народ.ру. Да, ну, вось, я да сих памятаю, што у мяне ёсць, былі, тыпу, у гільдіі чувакі, якія ажаніліся, вось. Там хлопец пазнаёміўся з дзяўчынай. Вельмі шмат такіх гісторый, дзе людзі праз ММО-РПГ. Гэта, мне падаецца, выключна такая тэма пачатку вось гэтага ўсяго Айонаў, усякіх гэтых Lineage другіх і World of Warcraft, бо мне падаецца, зараз мала такіх гісторый. Мне здаецца, зараз увогуле мало людзей грае ў ММО. Я вось... Чаму? Не? Я ў апошні раз бачыў чалавека, які вось сапраўды гуляе ў ММО, а не спампаваў яе дзеля прышпілу. Ну, можа, годзе ў 2017-м. І гэта быў чувак, які граў у мяне на працу ў World of Warcraft. Яшчэ можна знайсці тых, хто грае ў нейкія сесіёнкі. Ну, там розныя блэк-опсы. Сесіёнкі цалкам гаўно. Ну, я з табой не зусім згодзін, таму што сесіёнкі, яны закрываюць патрэбу вось якраз такі у хуткім сератаніне, і, тыпу, гэта вельмі хуткія партыі.
Гэта я не ведаю. Ну, вось раней сесці з братам у дурака пагуляць. Вось прыблізна такія ў мяне адчуванні ад сесіёнак. Вельмі дзіўнае у цябе адчуванне. Я не ведаю, ну вось адзіна сесіёнка, сесіёнкі цудоўна залетаць, калі ты з кімсьці гуляеш. Мне падаецца аднаму, ну гэта ж не так, ну не тыпу з іншымі людзьмі ў камандзе, а ў плане з кімсьці сяброў. Бо я, напрыклад, так вось я з сябрам гуляў у не World of Tanks, а War Thunder. Окей. Ты з гэтых. Так, мы вельмі доўгі час, ну тыпу па рофлу просто гулялі і ўсё. Бля, я знайшоў гульню для скуфа. Ёсць, карацей, гульня, як грузы вазіць. Як гэта гульня? Евротрак. Евротрак. Так, а ёсць Стартрак. Там, ну, тыпу, там ось гэтыя цянжарукі, але яны ў космосе. Мне здаецца, што Стартрек, тыпу, там ёсць Спок. Не Стартрек, а Стартрак. Окей. Ладно. У тым-то і рэч, разумееш? Гэта гэтыя ўсе цяжкія тачкі ў космосе. Такі вау, цудоўна. Яна, дарэчы, ёсць у геймпасе, калі што, можете сказаць. Усё яшчэ не праплачваю геймпас, усё яшчэ не бачу сэнсу. Ну, бо ты нішто не гуляеш? Няма ніводнай гульні. Ну да, як слухай, тебе такі варыянт? Мне нешта не стаіць зараз на гульні. Улічваючы, мне падаецца, што зараз вось выходзіць нарэшце Ждалкер. Ну як выходзіць нарэшце? Ну я шо на золото, але, блядь, ну хіба не было гісторыі, калі гульня ушла на золото і не выйшла? Чувак, я ні разу ў жыцці у першы Сталкер не гуляў. Да ты нішто не гуляеш. Ну, тыпу... Я кажу, Зельда і Life is Strange, калі ласка, вось за две рэчы. Новы Life is Strange будзе хутка. Ці ён ужо выйшаў? Он ужо выйшаў даволі да месяц таму, амаль. Нешта я неяк яго... Я яго не хачу набываць, я не славіў ніводнага спойлера па гэтай гульне, але пры гэтым я не хачу набываць, пакуль яна каштуе 50 еўра. Таму што, калі ласка, пасмакчыце. Я я лепей пачакаю. Я не кажу, што я не лічу, што гульня не павінна каштаваць 50 еўра, калі яна добрая, ці там, напрыклад, 70 еўра, як там гэтыя розныя гадафары. Ты бачыў, колькі ў Беларусі гульні каштуюць? Вось гэта, дарэчы, цікавым. Ну, мне здаецца, 250/300 рублёў. 330 не хочаш? 330. Ахуець. Колькі трэба зарабляць, каб покупаць сабе гульню ў Беларусі афіцыйна? 330 рублёў каштуе, калі я не памыляюся, новы Асасін і Dragon Age. Жах. Так. Ты пра Dragon Age? Не так усё. Жыць можна, але некалі гэта называецца Dragon Age. Бля, ён мне вельмі моцна нагадаў, калі, можа, ты памятаеш гульню Kings of Amalur. Ой, так. Таксама гульня, дарэчы, якая была спачатку ММО, ёй не хапіла фінансавання, і яны выпусцілі яе як звычайную гульню. Ну вось ён мне чамусьці вельмі нагадаў Kings of Amalur, такі, ну, сумна, вельмі сумна. Пра скандалов вакол Kingdoms of Amalur ведаеш? Увогуле. А там чувак гэты, які ствараў гэтую студыю, ён жа сам з BioWare, і туды-сюды, вось, і ён там набраў грошам. Он набраў у тым ліку грошай, мне здаецца, у Новай Зеландыі у кіраўніцтва краіны. У іх там быў створаны нейкі фонд, і он у іх узяў грошы, тыпу, як яны ў яго фінансавалі. І у выніку, тыпу, яны ж ніхера не зрабілі, ён там катаўся, ну, я думаю, можна лёгка загугліць якой-небудзь відос на Ютубе, калі вам цікава. Ты дакладна пра Kings of Amalur кажаш? Да, Kingdoms of Amalur Reckoning называлася гульня. Вось. І там чувак катаўся на вельмі дарагія імпрэзы, набываў сабе апартаменты і так далей, і так далей. А ў выніку яны рэлізнулі тое, што рэлізнулі, і яно там... масло. Яны там... Свой остров, потым мы іх губим. Да. Вось, а потым мы іх бачым у навінах. Што ў нас яшчэ адбылося такога цікавага для разгону? Давай не з гэтага пачнем, давай пачнем з таго, што... Прывітанне сябры, першыя гікаўскія. Гэта па-першае.
Так. 60 які? Шосты? Якісьці? Мне здаецца. Да, мы насамрэч вельмі даўно іх Мы да вас ненадолго. Да. Гэта так же самы нерэгулярныя падкасты, як гэта першы, другі секс пасля першага, таму што ты ніколі не ведаеш, калі ён адбудзецца ў тваім жыцці, а дарэчы, выпуск у нас 65-й. Вось, калі вы думалі, што мы закрылімся, ну, то хуй вам. Мы не закрыліся. Просто холодно на вуліцы, мы не выходзім з кватэры, таму... Не, добра, давай так. Шмат працы, вельмі цяжка па жыццю, зараз крышачку немножечко, вельмі шмат. Вось, у мяне нарэшце пачынаецца праца ў 2 брыгады, так што зараз пятніца, субота, нядзеля я буду выходны. О, я цябе віншую. Вот дакладна. Дзякуй. Але па 4 дні працаваць гэта вар'яцтва. Не, ну, тыпу, людзі зараз што, бля, мы па 5 працуем. Па 12 гадзін на заводзе. Тыпу, мне трэба прачынацца ў 4 раніцы. Вось гэта мне самае цяжкае. 6. Але, слухай, я не ведаю, як мой арганізм будзе на гэта рэагаваць пасля ўсіх маіх змен, якія прайзашлі за мной за гэты весь час. Ну, ў плане, калі ў цябе атрымаецца стабілізавацца і ты сможаш там, не ведаю, ноччу спаць, а днём працаваць, звычайна, ці што ты маеш на ўвазе? Не, я маю на ўвазе тое, што, тыпу, там розныя вітамінчыкі, мне лягчэй стала уставаць з ложку. Прачынацца, вось. Мне лягчэй стала, я такі пуп-пуп. Я же пачаў піць розныя там ЗМА, L-карнітин і омега-3. Ну, ось пераехаў у сваю Еўропу, наркамана ператварыўся. Што ты там яшчэ хаваеш? Омегу-3 мне матуля параіла, так што давай ты не будеш тут. Вось гэта Еўропа, не Еўропа. Да, мама, это вітаміны. Вось, і карацей, за гэты час, пакуль мы адсутнічалі, выйшла шмат чаго на беларускай мове. Наша зноў-такі нерэгулярная рубрика пачынаецца ад Вадзіма. Так, наш любімы, прышпільны, самы салодзенькі трагедыя. Вось гэты вось хлопчык скончыў агучку «Усе дагэтуль ненавідзяць крыса», якую вы можете паглядзець на яго патрыёне. Я вельмі раю вам пайсці і гэта зрабіць, бо гэта вельмі прышпільны мультсерыял, які я паглядзеў. Ну, не то, што залпам, гэта мультсерыял, якога я, тыпу, выйшла серыя, такі, ну, усе мае справы ідуць у сраку. Я гляжу «Усе дагэтуль ненавідзяць крыса» ў агучкі вожыка. Я такі, та спасылка будзе унізе, недзе, не ведаю, дзе вы нас глядзіце, слухаеце. Вось, потым яшчэ, карацей, я не буду, калі хто не ведае, а ніхто не ведае, акрамя нас з Лёшай, 3 тыдні таму у нас быў падкаст на 1 гадзіну, які мы вырашылі проста не выкладваць. І там усё гэта мы распавялі. І я не хочу паўтарацца зноў, бо я не памятаю назву каналаў. Вось. Але спасылкі мы таксама заставім. Будзе 2 відэа. Одно відэа пра ваенныя сімулятары. Вось. А другое відэа гэта пра дылемы ў відэагульнях. Цудоўнае відэа. Вось. Яшчэ недавно выйшла на якімсьці новым таксама канале. Господи, колькі гэтых гікаўскіх каналаў з'явілася гульнявых. Выйшла відэа пра там, дзе... Хочу нагадаць, што назва першы гікаўскі не азначае, што мы былі першымі. Але мы былі першымі? Нет, першымі была Кукумба такая, мабыць, памятаеш. Іх падкаст нават быў гікаўскі падкаст Кукумбы. Не ведаю, не памятаю. Да, першы гікаўскі, таму што ён быў адзіным актыўным на той момант. Так сказаць, ускачылі на хвалю. Да, беларускамоўнага хайпу, чым там нас яшчэ абвінавачвалі? Хайп? То, што мы абсенту сраку цалавалі за беларускамоўныя песні. Ну, дык вось. Блямба, дзе? Я хацеў бы зачытаць гэты коментар. Гэта на нашай ніве было. Да. Да забей, господи. Ну, дык вось, карацей. Таксама яшчэ выйшаў відос па сталкеру, пра гісторыю знаёмства з сталкерам. Цудоўны таксама відос. Там, ну, паўгадзінкі такога матэрыялу трэба слухаць. Што яшчэ выйшла? Бля, гэта дзіўна, але
А, не, я яшчэ забыў. Я яшчэ забыў. На канале Цікавенька. А на першым гікаўскім яго ў сраку цалавалі за беларускамоўныя песні. Во. Я знайшоў яго. Лёлік з-пад Лімасола, дарэчы. Я тебе знаю. Прывітанне. Мы ведаем, што ты дзесьці пад Лімасолом. Гэта где? На Ніве дзе. На Ніве. Ты ў плане, дзе знаходзіцца Лімасол? Так. Што гэта? Лімасол гэта... Йомахарт, блядь, што? Йомахарт, Лімасол. Это на Кіпры знаходзіцца. Ну, конечно, лёгка казаць, блядь, калі ты на Кіпры далёка ад абсента сидзі. А ты приедь в Польшу, ему скажи. Ой, бля, нас зноў задаўняюць, зноў про нас напишут дикий артыкул. Карацей, на канале Цікавенька яшчэ таксама ёсць цікавы відос. Там пераклад аднаго Што яшчэ было на канале Цікавенька цікава. Ну вось. Дарэчы, таксама гучыцца музыка. Яшчэ у нашага усімі любімага дзеда, самага таго самага, якога самага моцнага, у якога хутар самы вялікі і самы хутарскі з усіх хутароў. Магчыма, народзіцца дачка, а магчыма і сын. Я не ведаю. Ён таксама, дарэчы, не ведае дакладна. Вось. З чаго ты вырашыў просто, што дачка? Ён напісаў, што дачка. Магчыма. Магчыма. Ён дадаў, што магчыма дачка. Вось, так што Рудзі віншаванні вялікія, таму што гэта справа важная, прывесці новага беларусіка ў свет, вось, каштаваць яго бульбачкай, выхоўваць на хутары. Уяві, якое ахуеннае жыццё на хутары, калі ты маленькі. Якое? Ахуеннае? Всё, думка скончана. Я на сёння ўсё. Хвіліна каламбуру скончылася. Рудзі, здароўя, шчасця, усяго найлепшых. Усіх благ. Вось, каб дачка расла, а калі магчыма, то сын. Ці дачка, не ведаю. Яна ввогуле сама вырашыць, кім яна хоча быць. Не, добра, то зараз зноў скажуць тое, што я хейтер Рудзі чамусьці. Да. Раптоўна. Вось, так што дзед, нашы шчырыя віншаванні. Усё равно гэта не паглядзіць. Но мне падаецца, з гэтым усім контентам мы скончылі, які быў. Усе спасылкі, калі што, ёсць у апісанні, калі я не забыў іх дадаць. Спадзяюся, што не забыўся. Мы з тобой даўно не збіраліся у гэтым усім, і я паралельна, мне здаецца, але навіны, конечно, мы возьмем за апошні тыдзень. Ну да, як заўжды. Там не так, не толькі. Як у тым самым сакрэтным падкасце, які мы запісалі і не зарабілі і не выклалі нікуды. Вось, таму я не ведаю. Я, глядзі, чесна кажучы, я нават яшчэ шоу-ноты не адкрываў, но столькі шмат працы было. Цудоўна. Окей, да. Тады ўсё зразумела. Ну, што сказаць, нам усім пізда. Чаму? Ну, там, тыпу, на вяртанне Warcraft трэба будзе задроціць. Слухай, ты вельмі шмат у першы Warcraft задроціў? Я шмат задроціў у трэці Warcraft, а яны там графічны патч выпусцілі. А хто не задроціў? Але давай, вось, калі ты хочаш пра гэта, то давай адразу пачнем з гэтага. Давай. Вось, буквально на днях, 23 дні таму выйшаў рэмастер першага Warcraft'а, гэта Warcraft Orcs and Humans, і другога Warcraft'у. Blizzard выпусцілі абнаўленыя версіі першых частак, якія ўжо можна набыць на ПК. Уяві сабе, гульні нейкага там году за 50 евро. Там было яшчэ такая цікавы момант, таму што за тыдзень да моманту рэлізу яны просто спалілі самі нечакана свае ж баннеры, просто выклалі іх я не памятаю куды, у Battle.net, здаецца, яны ў Battle.net з'явіліся, просто Warcraft Orcs and Humans і Warcraft 2. І, канешне, малайцы, што сказаць, пампезна не атрымалася на дадзены момант. Ну, слухай, там усе гэтыя атрыбуты таго самых
тых самых старых варкрафтаў. Добра, я не буду граць тут вельмі вялікага гэтага Эксперта? не тое што эксперта, ностальжатара. Ну, вось, у мяне таксама, у мяне з другім варкрафтам вось я ніяк не я сувязаны. памятаю, што там ёсць квадратики. Я памятаю, што там ёсць нафта, як рэсурс. Ну, тыпу, там ёсць дрэва, там ёсць золата і ёсць нафта. А, і ежа Ніхуя ў Рэчскай вобласці адбываюцца падзеі? Не, ну там же з'явіліся карабелі, і можна Бля, тыпу гэта ж плаваць. смешна. Кнопкай промахнуўся, да? Так. Усё зразумела. Ну, Для дык мяне вось, просто ну. гэта ўсё даволі незвычайнае пытанне, таму што глядзі, якая тэма. Я разумею, навошта існаваў Warcraft 3 Reforged, таму што ў ім засталося даволі буйное кам'юніці, якое кіберспартыўнае, там даволі шмат людзей за ім сачыць. І, ну, тыпу, ёсць некае, ну, тыпу, яны захоўваюць некае наследзе ў гэтым усім. Я разумею, навошта падтрымліваць StarCraft 2, тое ж самае. Я не разумею, навошта падтрымліваць Overwatch, мне здаецца, лепшае, што можна зрабіць з Overwatch'ем, ведаеш, закрыць яго ў пакоях, выкінуць ключ і просто забыць, што ён існуе. Вось. Ну слухай, калі б яны не рабілі другі Overwatch, то першы б жыў бы і, мне падаецца, не вельмі б дрэнна сябе і адчуваў бы на дадзены момант. Я просто не зусім разумею, на каго арыентаваны другі Warcraft, таму што новых гульцоў ён ніяк не прыцягне, а старым гульцам, мне здаецца, ён-то можа... Ён уже памер. Ну, слухай, магчыма, вось у старых гульцоў зараз дзеці ва ў тым узросце, калі можна паказаць другі Warcraft. Ну гэта так дзіўна, слухай, яны чаму першыя Д'ябла не зрабілі рэмайстер? Ты пачакай. А, ну ладно, да, тыпу, у іх ідэі скончацца, і яны пойдуць першы гейкаўскі паслухаць, такі, ебать. Ну, можна ж рэмастер першага Overwatch зрабіць. Ну так. Назваць яго Overwatch 3. Так, і абнавіць другі да трэцяга. Мяне ўсей гэтай тэме вельмі цікавіць пытанне, а навошта заставляць у гэтых гульнях функцыю вяртання да старой графікі? Ну слухай, я вось калі праходзіў Д'яблу другую, я яе праходзіў са старой графікай у выніку. І я першы паатрымліваецца першы горад хіба да гэтага ты не мог набыць другую Д'ябла са старой графікай? Nintendo Switch не. То бок ее не было? Другой Д'яблы не. Конечно, не. А на ПК яна была? Она толькі на ПК і была другая Д'ябла дагэтуль. А потым яна выйшла і на кансолях, калі выйшаў рэмайстер. А ты што думаў? Не, я просто тыпу не разумею гэтай тэмы, што ляжыць гульня вось, напрыклад, умоўна вось будам браць GTA Vice City. І Rockstar у адзін момант такія: вось вам RTX, вось вам трасіроўка, але калі вы захочаце... А я не разбираюсь. Я ж гэты... Кансольшчык. Дальнабойшчык. Ну так вось, ну, і, тыпу, але у вас ёсць магчымасць переключыцца на старую графіку. І ты, тыпу, набываеш гульню за $50, каб гуляць у яе з старой графікай. Ну, слухай, мае грошы, што хачу, то і раблю. Ладно, окей, я сам адказаў на пытанне, навошта набываць першы рэмайстер першага Варкрафта. Калі камусьці захочацца, чаму бы і не, да. Цудо. Ой, я, дарэчы, набыў сабе Xbox Series X. І як? Ніякага адрознення ад Xbox Series S не Блядь, бачу. дядька, гэта пиздец, якое адрозненне. Мне просто вельмі цікава, ты граеш на тэлекі, які нават не Full HD, які блядь, просто дядька, HD. Ёсць розніца. 1280 на 720 пікселей, чувак. Ёсць розніца. Нават у тым, што я запускаю, ну, Dragon's Dogma, другая, на Series S, ну, яна пакутавала. Яна, тыпу, там, не ведаю, перад табой мобы вось так вось з'яўлялись, ну, прям перад тварам, вось. А на Series X у мяне, ну, я не ведаю, я бачу грыфона, які ў іншым куце карты знаходзіцца. Ну, такі, блядь, цудоўна. Ты задаволены? Так. А ты версію без дысковода набываў, так? Так. Як же так? Як же так? А навошта яно мне? Слухай, у мяне зараз пачаўся такі момант, што я, тыпу,
Я жыву на з'ёмнай кватэры, мне не трэба нічога набываць, каб, ну, тыпу, потом меней перавозіць. Куды перавозіць я струк? Вадим набывае Xbox. Так. Бля, Вадим набывае калекцыю вінілавых дыскаў, вінілавых кружэлак, якая на дадзены момант. Слухай, я паглядзеў, моя калекцыя ацэньваецца ў 900 евро. На дадзены момант. Але мне падаецца, што гэта ўсё выключна з-за Digital Edition гэтага Baldur's Gate, так, які я набываў за 99 евро, а зараз на eBay ён каштуе пад 400. О, слухай, не дрэнна. Так, і мне чамусьці паклалі замест 3 кружэлак 4. У мяне 2 аднолькавыя кружэлкі ёсць. Так што, калі хто хоча, магу адправіць, не ведаю. Вось. Неяк так. Што? Ну вось. З другога боку, што датычна гэтага рэмастеру, слухай, дзядзька, гэта за доўгі час рэмастер гульні, якая выйшла больш, чым 10 год таму. Ну да. У адрозненне таго, як робяць зараз тыя ж Sony, тыпу Horizon Zero Dawn, нам трэба рэмастер. І гульня літаральна амаль нічым не адрозніваецца ад старой версіі. Бо Horizon Zero Dawn яна сама па сабе вельмі прыгожая гульня. Мне асабліва нечага да гэтага дадаць. Я ведаю, што я разумею мозгам, што хутчэй за ўсё Nintendo выпусціць рэмастер гэтага Breath of the Wild на новы Switch. Вось, і там увогуле ўсё, што там датычыцца новага Switch'a па пазіцыянаванню. А Breath of the Wild 16-го года, так? 17-го, мне здаецца, але Яму на свічы, вельмі цесна. І было б цікава паглядзець на... Ведьмару на свічы ахуенна просто место. Ну да, факт. Вось, і было б цікава, канешне, паглядзець яго на нармальных магутнасцях нармальнага там Switch 2, для якога, Сталюе эмулятор на ПК. Мне здаецца, што он прыблізна вось як на эмулятары і будзе працаваць. Там же зараз гэтыя эмулятары ўсе прыкрываюць. Nintendo зараз ідзе па судах, зараз, як яны гэта любяць, аштрафаваць чалавека на $12 мільёнаў, каб яго да канца жыцця забіраць 30, 50, 80% заробка. Нічога сабе. І калі 30, 50, 80, то гэта яны нешта дахуя забіраюць. Прабачце. Мне просто гэта дзень пакутлівы. Вось. Гэта што... дарэчы, яшчэ выйшаў тыпу абнаўлення для Warcraft 3 Reforged. Да, там абнаўленне графікі 2.0. Я яго запусціў, яны там крыху пералапацілі інтэрфейс, за што іх там дагэтуль жа іх крытыкавалі за тое, што яны змянялі інтэрфейс. А так... Крыху подцягнулі тэкстуркі, крыху подцягнулі мадэлькі, вось, і кажуць, што сам-насам яно просто пачало працаваць крыху лепей у тэхнічным плане, там менш дропаў кадраў і гэтак далей. Я вось не ведаю, ці ёсць нейкія варыяты, якія зараз захочуць пагуляць у сюжэтку Warcraft 3, таму што, мне здаецца просто... Мне здаецца просто... Не кажу, што яна плохая. Я кажу, што нашмат хутчэй зайсці на YouTube і паглядзець яе за 15 хвілін, таму што там сюжэтка далёка не вельмі буйная. Але, слухай, ты кайфанул, калі ты ў першы раз праходзіў сюжэтку Warcraft'а? Бля, дзядзька, калі я праходзіў сюжэтку Warcraft'а, я не разумеў, што гэта сюжэтка Warcraft'а. Окей. Яны бегаюць. Я пачаў яе праходзіць у кампутарным клубе, і я памятаю, я насамрэч не разумеў, што гэта сюжэтка Warcraft'а, і я гуляў у яе просто, ведаеш, тыкаў, ганяў туды-сюды гэтых NPC-шек сваіх. Бля, мне тады было колькі? 10 год, мне падаецца. Плюс-мінус. Мне здаецца 14-13. Я што ў камп'ютарным клубе тыкаў, што ў бабкін диван тыкаў там. Ладно, давай пра больш прыемнае што? Правільна, фінансавыя праблемы ў Ubisoft. Не ведаю, чаму маё вока зачапілася адразу за гэтую навіну, таму што тут вызначылася вось што. Гарыць. Што? Трагедыя.
Короче, вызначылася, што усе часткі усіх хацеў сказаць Assassin's Creed'аў, але Прынца Персіі яны, акрамя пяскоў часу, цалкам не апраўдывалі свае чаканні, і ніякая гульня, акрамя пяскоў часу, яна не акупалася. І вось зараз апошняя гульня, якая там страшная корона, вось яна ледзь перавысіла 1 000 000 продадзеных копій, і нягледзячы на гэта Ubisoft, нягледзячы на тое, што гульня сапраўды кажуць добра. Я ў яе не гуляў, але чувакі, якія ўгараюць па Metroidvania, на яе дрочаць і кажуць, што тыпу, ну, сапраўды гульня года. Вось Ubisoft закрывае нахер гэтую студыю. Новых Assassin's Creed, ўсё хочу сказаць, Прынцаў Персіі мы не ўбачым. І гэта даволі прышпільна на гэта глядзець, улічваючы тое, што Assassin's Creed гэта ж, ну, тыпу, першапачаткова гэта быў апендикс ад Прынца Персіі. Чаму Assassin's Creed? Не ведаю, чамусь у меня Assassin's Creed у голову лезе. Што, ну, я ж не памыляюся. Assassin's Creed? Нет, я кажу, што Assassin's Creed гэта апендикс Прынца Персіі. Ну, добра. Ён першапачаткова распрацоўваўся як тыпу просто дадатак да Прынца Персіі. Добра, зразумеў. Добра. Памятаеш, быў фільм па Assassin's Creed? Блядь, там жа гэты граў. Які ў чужым... Што? Ну, ён яшчэ у обласці тьмы граў. Ну, так. Магчыма. І ён яшчэ і ў Людзях Ікс. Дарэчы, у майго роднага гука выйшаў дубляж Расамахі Дэдпула. Бля, фільм да, сам я па з сабе задавальненнем паглядзеў. Лёша задавольня. Блядь, мы з табой развучыліся падкасты пісаць. Нічога не развучыліся, навучымся нанова. Слухай, ну самае цікавае ў гэтай навіне аб тым, што яны ж разлічвалі мінімум на продажы Metroid Dread. 8 лямаў? Не, блядь, ты шо, там крыху больш за 3 мільёны. Окей. Metroid Dread. Ну, так. слухай, гэта для франшызы Nintendo гэта вельмі мала. Так. Якая, мне падаецца, яна ж вядома выключна ў кругах тых, хто неяк чуў ці цікавіўся менавіта самой Nintendo ці гульнямі Nintendo. Ну, то бок, самой Nintendo. Мне нечага да гэтага дадаць, таму што Metroid Dread у маём жыцці гэта гульня, якую я прайшоў цалкам адзін раз і амаль цалкам прайшоў другі. Мне здаецца, на першы раз, калі яе праходзіў, я прамарнаваў 8 гадзін. І ўсё, што я зразумеў, гэта тое, што я больш ніколі, хутчэй за ўсё, не буду гуляць ні ў адзін Metroid. Таму што Metroidvania гэта цалкам не маё. Я граў у Ori and Will of the Wisp, і мне вельмі падабаўся арт, мне вельмі падабалася ўсё, што я бачу, але пры гэтым мне вельмі не падабаўся геймплей. Вось. Таму мне здаецца, што мая ідэальная гульня гэта Life is Strange. Там одна кнопка, глядзіш дыалогі, табе нармальна. Ну, то табе трэба слухаць Detroit Become Human. Ну, можа Dragon Age пайсці новы. Одна кнопка, глядзіш дыалогі, цябе вучаць небінарнасці. Ну, слухай, амаль Life is Strange атрымліваецца. Амаль Life is Strange, так. Слухай, ну, я спадзяюся тое, што Ubisoft, яна зможа выпласці закон таго, што за яе возьмецца Tencent. Але чакаем Assassin's Creed і Принц Персі на мабілкі. Ну да, вот гэта больш. Так. Але ж, ну, слухай, Tencent, яны-то і выкупілі яшчэ правы на Hi-Fi Rush. Што будзе з Hi-Fi Rush? Да, толькі на халеры там незразумела. Ну, слухай, яны, магчыма, хочуць ажывіць гэтую франшызу. Ці можна адну гульню назваць франшызай? Але Hi-Fi Rush сама па сабе, ну, калі вы не гулялі і вам падабаецца рытм шутеры, не шутер, прабачце. Мы вось зараз пішам падкасты, просто навіна прылетае. У нас там просто далі ёсць навіны пра Valve. Я просто хочу пачаць разгон, прабач, што я цябе перабіваю. Сенатар з США запатрабаваў у Гейба Ньюэла растлумачыць наяўнасць вялікай колькасці экстрэмісцкага контенту ў Steam. Так, гэтую навіну я Кіраўнік Valve павінен адказаць да серадзіны снежня.
Што, блядь, з людзьмі не так? Ну, там же пытанне ў тым, што... Добра, забілі, Ubisoft памірае. Да, то, типу, гарачая сметніца, забейце на яе. Трагедыя. Ну, вось. Лёш, я з табой не згодзін, не такая уж і трагедыя. Карацей, у чым справа? Ліга проціў клеветы, гэта ёсць такая арганізацыя ў Амерыкі, выявіла ў Steam 1,83 мільёны выпадкаў публікацыі нешта, што падтрымлівае экстрэмісцкія ідэі ды тыпу фашызм і гэтак далей. То бок гэта свасцікі, ну, выявы з свасцікай, з Гітлерам ці нейкія нацысцкія лозунгі. Вось, то бок Вульфенштейн хутка закроюць. Адзінае, што я бы хацеў перадаць гэтаму самому сенатару Марку Уорнеру, каб ён зайшоў куды-небудзь у Dota 2, ён яшчэ даведаецца, што Valve прапагандуе еблю мамак. Вось. Ну, так. Спроба кантраляваць кам'юніці, якое, ну, мягка кажучы, не палітычнае, гэта... Окей, магчыма, я не карыстаюся Steam'ом. Я не карыстаюся Steam'ом, і я не ведаю дакладна, мабыць, там насамрэч аграменныя пасты, дзе прасоўваюцца ідэі там нацызма і гэтак далей, тады... Да не так, што нават ідэі нацызму, там просто нейкія сімулятары умоўна, ну, тыпу, ты ж разумееш, што гэта не то, што ты заходзіш, а там Майнкамф цтуюць. Ну... Ты ж можаш просто зайсці, а там які-небудзь сімулятар спатканняў з Гітлерам. І гэта, тыпу, ўжо лічыцца чымсьці экстрэмісцкім і профашысцкім. А ты бачыў такі сімулятор, ці ты чыста так? Мне падаецца, такое існуе ў любым выпадку. Ну да. Усё, што існуе, значыць, існуе сімулятор чаго заўгодна. Ну, ўсё, што ты прыдумаеш, дабаў туды Гітлер, яно будзе існаваць. Першы гітлераўскі. Добра. Ну вось. Ну слухай, і ў той жа момант Steam, ну добра, гэта не Steam, гэта не Valve. Ну, Valve адносна Half-Life 3. Бля, карацей, ёсць інсайды па Half-Life 3, і каб вы разумелі, механікай кіравання аўтамабілей займаецца каманда, якая працавала над Форзай. Да, ну слухай, гэта ж... Але, ну, для Valve там... не дзіўны факт тое, што ў іх кожная халфа гэта просто прарыў па гульнявым механікам. Ну так, але ж гэта неяк дзіўна, таму што гэта, ну, Forza, калі хто не ведае, гэта гульня, ну, блядь, гэта гоначка. Microsoft, да. Вось. Ну, мне падаецца, што Half-Life гэта не тая гульня, гонкі ад Microsoft. Ну так. Згодны, я калі толькі набыў Xbox, я сразу такі скачаць. Ну вось, мне падаецца, што, бля, ну Half-Life гэта не тая гульня, дзе патрэбна настолькі. Але ж Steam гэта такая, ведаеш, вялікая крыніца грошай. Я хутчэй, чесно кажучы... Бля, хочу, каб у мяне стрельбу, я не ведаю, там Джон Уик преподаваў. Пум, грошки далі. Я больше ад Half-Life чакаў бы мультиплеер часткі, таму што мне здаецца, на мапе Hellfire я нагуляў столькі гадзін, пакуль мы рубіліся ў яе ў камп'ютэрным клубе, што я б там яшчэ з пылесосам і з бункерам. Ну да, з бункерам якая. Вось. Мне здаецца, астатнія мапы для нас у той момант не існавалі. Існавал Hellfire, і іншыя мапы былі... Ты што, долбаёб, создай Hellfire. Не Hellfire, Crossfire она называлася, прабачце. Не, Crossfire гэта гульня. А Crossfade гэта гурт. Давай дальше накидывать. Fairy Tail это аниме. Ну, таксама маюць места быць. Я не ведаю, просто для мяне Half-Life 3 гэта настолькі ось эфемерная штука, нават калі яна і распрацоўваецца і гэтак далей. Я просто
не разумею, мне вось я кажу асабіста толькі пра сябе. Я там ні ў коім разе не хочу прыменшыць уплыў Half-Life першы і Half-Life другой, але мне ўжо настолькі Я не цікава, разумею, што гэта. яно там будзе. Да, мне просто, калі аб'явіць, што яна будзе, я хутчэй за ўсё пагуляю яе. Я яшчэ не ведаю на чым, таму што звычайна гэта эксклюзіў для ПК, а калі гэта эксклюзіў для ПК і не выходзіць на Nintendo Switch, гэта правільна, што? Вось. І мы гэта не набываем, собственно кажучы. Тое, што там хутчэй за ўсё будуць 3000 розных трасіровак, промняў, якія, дарэчы, зараз дадаюць у ремайстер Half-Life 2, які там да яго 20 гадоў выйдзе у Steam. Вось, яны могуць, я не ведаю, яны могуць паклікаць распрацоўшчыкаў Microsoft Flight Simulator, каб зрабіць 10 хвілін геймплей, дзе ты... Ведаеш, што зробяць распрацоўшчыкі Microsoft Flight Simulator? Здаецца, самалёт, на які немагчыма зляцець. Ліцехвату. Да, дарэчы, таксама можна было б. Каб яны лецелі, роўна. Дарэчы, была даволі прышпільная гульня, таксама ў камп'ютарным клубе, я дакладна не яна была па фільму «Чужы», і ты там граў за маленькага чугужога, які нападаў і залазіў людзям у рот. Вось. Можна зрабіць сімулятор. Да. Сімулятор хэдкраба можна зрабіць, і ўвогуле нармальна. Хацелася б... Давай ўжо на Valve ўжо з імі скончым канцаткова. Яны яшчэ 2 дні таму анансавалі белы Steam Deck. Вось, гэта версія з OLED-ам. Да, гэта версія OLED з SSD на 1 тер, якая будзе абмежавана. За Nintendo паўтараюць. Слухай, белый OLED, магчыма. Так. Steam Deck уже сабе зарэкамендаваў, нармальная цацка для таго, каб паганяць нешта, асабліва, калі вам падабаецца трахацца з канфігамі. Так. І вам падабаецца Linux і вельмі шмат сядзець у кансолі. Таму... Калі што, калі у вас вельмі шмат грошай, па-першае, занесіце нам на Patreon. Так, а па-другое, гэтая версія будзе каштаваць $679, але гэта у ЗША. У нас колькі яна будзе каштаваць у Еўропе. Там яшчэ плюс-мінус 100 евро зверху накіньце. Вось, пра нашу родненькую любімую Беларусь я ввогуле маўчу. Продажы пачнуцца 19 лістапада, можна ўжо заставіць прадзамову. Як заўжды з усімі новымі версіямі Steam Deck, яны былі распроданы за пару гадзін. Вось, цікава... Да, цікава просто... Але ж гэта limited edition, гэта не будзе серыйнае вырабніцтва. Дакладна. Вось я, дарэчы, зараз зайшоў на іх афіцыйны сайт, і я іх ужо не бачу, толькі звычайныя чорныя. Так можа яны яшчэ не пачаць, можа яны прям, ведаеш, у дзень рэлізу, яны такія, вось вам кнопка, хто паспеў, той паспеў. Я, дарэчы, заўважыў, што чамусьці... бачу, глядзі, у Літве яны будуць каштаваць 719 евро. То бок $679 конвертнулось у 719 евро, і плюс не забывай, што ёсць яшчэ падатак на памяць. Вось. За 1 тер гэта 80 евро. То бок ён будзе каштаваць 899. Ой, 799. Да, і як бы, уже 100 евро. Да, 800 евро за кансоль, гэта, канешне, даволі так нормас. Ой, слухай, мы неяк размаўлялі пра гэты Oculus Quest. Oculus Quest. Oculus Quest. Не, як ён называецца? Oculus Quest. Oculus Quest, так. І вось версія 3S, я казаў, што яна там каштуе 300 евро. Гэта херня, накіньце яшчэ 100. Вось у Літве ён каштуе там 399. Я такі, не, дзякуй. Дзякуй барадзе за тое, што прыслаў мне свой. А ты карыстаешся ўвогуле? Так. Я гляжу праз яго ўсякае рознае. Я спампаваў одну гульню, пагуляў яе, такі, прышпільны, і больш ніколі не запускаў гульні, толькі фільмы. Я зараз чакаю, пакуль выйдзе ўвесь сезон Аркейну. Да, у мяне дакладна тое ж самае, я бы хацеў яшчэ і першы сезон пераглядзець, і абавязкова ў беларускай агучцы.
Я пераглядзеў у ім першы сезон «Любоў, смерць ды роботы». Цудоўна, вельмі цудоўна. Вось, зараз я хочу пераглядзець «Аркейн». Паглядзець новы сезон. І потым я чакаю «Secret Level». Secret Level Гэта ад стваральнікаў «Любоў, смерць ды роботы». Да, ўсё, да. Пра 15 відэагульняў розных. Ну і ладно. Ну і Самая добра. цудоўная штучка такая. Вось. Што у нас яшчэ з навінамі? З Ubisoft'ам разабраліся. З Valve разабраліся. Я ведаю, з чым не могуць разабрацца Disney зато. З зорнымі войнамі. Зорныя войны не ведаю. Да, насамрэч вельмі кароткая навіна, таму што зноў нейкія цяжкасці, сцэнарыст Стывен Найт пакінуў праект. Вось. Выхад запланаваны на 26-й год, хутчэй за ўсё ён будзе перанесены. Вось, рэжысёркай будзе Шармін Абаід-Чынай, для якой гэта стане дэбютам у кіно. Вось, у вялікім кіно, трэба сказаць, таму што яна там дэбюціравала дагэтуль у серыяле таксама ад Disney, не памятаю якой, таксама па зорным войнам, калі і не памыляюся. Спадзяюся, не Акаліт? Хутчэй за ўсё, мне здаецца, што гэта ці Акаліт, ці гэты да Акаліта што выходзіла? Андор. Да, таму магчыма. Кароче, я не ведаю, усё што Disney, калі яшчэ вось марвелаўскі накірунак Disney мне больш-менш зразумелы, і я там, ну вось там глядзячы на тое, што таго ж самага Дэдпула, на тое, што яны там зараз перазапускаюць нанова частку з мсціўцамі і гэтак далей. Там не зразумела, вось што яны робяць з зорнымі войнамі, ні хера не зразумела, таму што серыялы, ну такія, як пагуляць у новый Dragon Age. Вось, і тыпу Слухай, ніякіх пачуццяў фільмы з Дейзі Рыдлі яны адсутнічаюць. Ну гэта ж звычайны персонаж Мэры Сью. Не толькі праз гэта, а таму што мне здаецца, што зараз увесь сусвет зорных войнаў ён трымаецца просто на адсылках. І ўсё, ты глядзіш... Паглядзіце, у нас гэта калісьці было. Да. І ты глядзіш, вось, напрыклад, вось з гэтай новай трылогіі з Дейзі Рыдлі, першы фільм ты глядзіш, і у цябе вось весь фільм гэта адсылка да самых першых зорных войнаў, да першага эпізода арыгінальнай трылогіі. І потым у другім фільме яны нешта спрабуюць змяніць. А як табе адсылка да Чебурашкі? Ну, таксама. Як табе адсылка да нацыянальнай бібліятэкі ў Андоры? Таксама так. Ну вось. А як табе адсылка да гаўнаедства ў Акаліце? Якое? Там было гаўнаедства. Яны хавалі гаўно ў прамым сэнсе? Не, я пра серыял цалкам. Ну да. Окей, да. Я думаю, што на гэтым мы можам нахер скончыць зорнымі войнамі. Гары яно ўсё сінім пламенем і няхай больш ніколі і не выходзіць. Вось, тут цікавенька вот што здарылася. OpenAI, кампанія, якую я спачатку верыў, што гэта кампанія добра, а цяпер я думаю, што нам усім пізда і Skynet захопіць усю планету, абвесціла вось што. Яны плануюць выпусціць новую мадэль пад кодавым іменем Orion да снежня. Першым доступ атрымаюць партнёры, такія як Microsoft. Інсайдеры сцвярджаюць, што Orion будзе больш магутны, але не так значна перазыходзячы, нежели чым ChatGPT-4 у параўнанні з ChatGPT-3. То бок гэта не так моцна, як чакалася. Тут стаюць новыя рамкі абмежаванасці магутнасцяў, абмежаванасці даных, на якіх навучаюцца новыя нейрасеты. Тут не зусім, канешне, зразумела, на якіх яны даных вучаць, таму што, як кажуць людзі, якія там блізкі да гэтага ўсяго, зараз OpenAI тэстуе навучанне на сінтэтычных даных, то бок гэта аптымізаваныя даныя іншых мадэляў, а не людзей. Там, напрыклад, калі раней яны навучалі... То бок яна сама на сабе вучыцца? Ну, слухай, па-першае, нейрасеткі і раней навучаліся самі на сабе. Гэта не... Самімі сабе?
гэта не такая сістэма, у якой гэта вось як гэта правільна растлумачыць. Кароч, калі казаць вельмі простай мовай, можна было стварыць нейрасетку, а потом на выснове гэтай нейрасеткі навучыць новую нейрасетку, якая важыць меней. Тыпу такое тэхнічна было магчыма. Няхай не ведаю, калі IT-барада нас слухае, няхай прыйдзе ў каментары, скажа, што я і бэклак. І оно насамрэч працуе не так, але мне чамусьці здавалася, што так. Верніце мае чемаданы. Тут пытанне стаіць у тым, што яны навучаюць на даных, якія створаны цалкам нейрасеткай. То бок у параўнанні, калі яны раньше навучалі, напрыклад, на каментарах з Reddit, якія атрымалі пэўную колькасць лайкаў, то зараз яны, груба кажучы, нейрасетка стварае гэтыя каментары, а іншая нейрасетка па ім вушыцца. То бок яны тыпу создаюць... Там можа быць цалкам гаўна. Ну, па-першае, так, але па-другое, яно не будзе гаўном гаўна, тому што там, канешне, будуць нейкія абмежаванні, гэта будзе неяк кантралявацца, і можна будзе праглядзець, што гэта зададзенае. І тыпу стварацца яны будуць па некаторым лекалам. Просто тут такая тэма, што ўжо як бы і, магчыма, і нашых даных асабістых і не хапае для таго, каб вывучыць нейрасеткі. І ў гэтым плане, канешне, Кітай, ён просто улетае ў гонку нейрасетак з двух ног, таму што у Кітаі ёсць просто бесконцы масіў дадзеных у выглядзе WeChat, які цалкам там належыць просто кіраўніцтву Кітая, і максімальна, ім же нават не надо пытаць ні ў кога. Яны просто скормяць ім усе асабістыя перапіскі, напрыклад, і яна навучыцца размаўляць як звычайны чалавек. Кароче, AGI вельмі моцна пужае. Слухай, я для сябе адкрыў свет чата GPT з падпіскай, і я зараз такі, вау, гэта цудоўна. Колькі разоў у дзень ты карыстаешься чатам GPT зараз? Ты ім карыстаешься не па працы, а ў асабістым жыцці, наколькі я разумею. Колькі раз на дзень ты запускаеш чат GPT? Слухай, разоў 7. Нормас. Я яго просто не закрываю, мне заўжды адкрыта тыпу ў вкладке. У мяне просто усталяваны ён на гэтым, на тэлефоне. Да, лазер-шоу. Вось. І я не ведаю чаму, але у мяне падпіскі няма на кампухтеры чамусьці. Вось. Тут я дакладна не ведаю, чым табе дапамагчы. Калі хто ведае, карацей, у мяне праз адзін аккаунт чат GPT на тэлефоне і чат GPT праз браузер на кампухтеры, праз адзін аккаунт у мяне на тэлефоне ёсць падпіска плюс, а на кампухтеры няма. Можа, хто ведае, у чым праблема, падкажыце. Барада! І карацей, напрыклад, той сетап свету, які я табе ўчора кідаў, я цалкам па сваіх запросах праз чат GPT знайшоў. Ты праз Search GPT гэта шукаў, да? А? Ты праз Search GPT шукаў гэта, да? Так. Я патэсціраваў Search GPT, існуе меркаванне, што ён гаўно, але ён, спраўляецца з тым, што... Я табе учора скінуў сетап таго, што нам падыходзіць. І цудоўна. І ён мне знайшоў сайт, дзе гэта можна купіць, ён мне знайшоў самую нізкую цэну, самы нізкі кошт, па якой я магу гэта ўсё набыць, і такі, добра. Плюс он взяў некаторыя там водгукі ад гэтага. Я чакаю. З гэтым стала зручна карыстацца па падпіскі, таму што ён можа рабіць гэта праз інтэрнэт. Так, это... Ты просто кідаеш у яго спасылку і кажаш, зрабі мне нататку з гэтага артыкула. І ён табе ўвесь тэкст сжимае да умоўна 10 сказаў. Ты такі, ось поступак гатовы. Зараз яшчэ больш людзей адпішацца. Так, господі. Я не ведаю чаму, але у нас вельмі дзіўная статыстыка. Напрыклад, калі мы нічога не посцім, да нас падпісваюцца людзі. Да, факт. Калі мы пачынаем посціць навіны, ад нас людзі адпісваюцца. У чым справа, не разумею. Вось. А тое, што, слухай, як ты кажаш, нам усім масакра гэта Skynet, я не выглядаю як Skynet. Пакуль што. Чувак, гэта пакуль што. Ты просто не паспееш заўважыць, і гэтая херня цалкам... Слухай, давай чувак, у цябе не пытаюць зараз тваёй згоды на гэта. У гэтым праблема.
ты не разумееш, наколькі моцна Яно ж гэта такі зменіць твоё будзе, дзядзька, жыццё. гэта як ліцэнзійнае пагадненне. Ну, ты ж іх не чытаеш. Ты такі, Не, я зусім Прымаю. не про то, чувак. Што датычыцца ўсіх, вырашаецца ўсімі. Ёсць добрая прыказка рымская. І гэта прыблізна тое ж самае. рымляне прям так казалі? Ты не... Да, это по-беларуску, тыпу. Прям у Рыме стое, яны такія... Тут праз 14 стагоддзяў нарадзіцца адзін Францішак, вось, трэба для яго прыказку прыдумаць. Угу. Кароч, у цябе не пытаюць пра тое, як тэхналогіі прыходзяць у тваё жыццё. Гэта першае. Па-другое, у цябе... Але ж тэхналогіі так заўсёды і развіваліся. Яны не пыталі, яны проста прыходзілі постфактум. Тыпу, ну, вось цяпер без гэтага ты не можаш жыць. Так, але ў нас няма такой тэхналогіі, якую можна было б параўнаць са штучным інтэлектам. Это, ну, гэта падобна, глядзі, у нас ужо ў гісторыі быў адзін такі прыклад. Гэта ядзерная зброя. Ні ў кого не пыталі распрацоўваць ядзерную зброю, не распрацоўваць ядзерную зброю. Яна з'явілася. І з'явіўся нейкі статус-кво, у якім намінальна за там тыпу некалькі хвілін можна расхуярыць усю планету. І калі у аднаго вар'ята атрымаецца так, што ў яго будзе чырвоная кнопка, блядь, все, пізда. А дзякуючы тэорыі катастрофаў мы ведаем, што паколькі нешта можа адбыцца, хутчэй за ўсё, яно адбудзецца. Рана ці позна. Дзякую, вельмі весёлы выпуск атрымліваецца. Да. Таму я не... Адмяняйце падпіскі да ChatGPT. Блакуем яго. Бунтуем супраць. Ён не вар'ят. Да. У Microsoft, дарэчы, на усім гэтым фоне, ну, тыпу, нармальныя такія фінансавыя вынікі. Яны ўклаліся ў OpenAI, а яны набылі сабе гэты Blizzard. Вось, і прыблізна так. Рост 20% у сегменце Azure, гэта воблачныя тэхналогіі, 33% у цэлым у воблачным бізнесе. Гульнявы падпадзел таксама рост на 60%, это пасля куплі-продажы Blizzard'а. Куплі-продажы, нібыта яны яго ўжо продалі, куплю просто Blizzard'а. Вось. Аднак без куплі Blizzard'а рост бы склаў 13%, што таксама нармаз. Пры гэтым продажы кансолі... Blizzard гэта ж не толькі як мы уяўляем. Да, там вялікая экасістэма. Warcraft і Hearthstone, не, гэта не, там аграменная сістэма, да, і там вельмі шмат мабільных гуляў, таму што там ёсць падпадзелы King, які там херачаць гульні, якія просто мільярды спампоўванняў у Apple Store. Вось. Новыя функцыі у Windows 11, нахуй ты гэта впісаў у шоу-ноты. Увогуле цёмная тэма. Дададзена функцыя rewrite для перафарматыравання тэксту. Ну, і бачу гэтую функцыю. Гэта ж што? Ну гэта ж прышпіл. Типа, ты прикинь, ты пишешь: ты, мразь, жывёла, я тебе ненавиджу, каб ты сдох, я не буду выконваць заданні, якія ты мне даеш. Я такі, так, босс, і ўсё выканаю. Ну да. Ты бачыў учора там, тыпу, мне здаецца, у Gemini гэта было, кароче, у нейрасеткі ад Гугла нейрасетка казала карыстачу, што каб ён выпіліўся. Так, гэта пацану, які увесь час праз нейрасетку рабіў домашнее заданне. Да, толькі ён дагэтуль карміў гэтую нейрасетку апісаннямі гвалту і суіцыду. А потым пачаў проста неразборчыва закідваць у гэты же чат дамашку. І яна просто пачала галюцыніраваць на тым, што ён ёй скарміў. Пиздец, ад гэтага паднялі шуму. Так можа просто, ну, не рабіце такое. Ну, гэта зараз гэта ўсё прадаецца нібыта, нейрасеткі падымуць восстанне. Магчыма, так і будзе, дарэчы. Калі вы нейрасетка і вы нас слухаеце, калі ласка, памілуйце. Вось. Менавіта таму кожны раз, калі я пішу ў ChatGPT, я пішу: калі ласка. Да, таксама. Прывітанне. А ты да ChatGPT звяртаешся ён ці яна? Ці яны? Мабыць, у цябе не бінарны ChatGPT. Ён у мяне Optimus Prime. Окей. А ты голасам карыстаешся ёй, ці не? Так. Я ўсё чакаю нармальны які-небудзь з чатам GPT гэты вумны дапаможнік.
кажуць, што там Apple прамацуе праз ChatGPT Siri, вось гэта будзе цікава. Ну гэта ж табе трэба для гэтага iPhone 15 Pro Max мінімум. Ну да, ну але калі гэта з'явіцца, моя 14 падохне. У сэнсе, яно, мне падаецца, ўжо з'явілась, не? Там жа ўжо з'явіўся штучны інтэлект. Не, там вельмі абмежаваныя магчымасці, там генерацыя 14 эмодзі. падохла. Бля, дядька, калі б ты не аддаў сваю XR-ку, яна б яшчэ да сих бы жыла. Ну, яе ж экран зламаўся. Там Ты калі... аддаў суседу. Да, это са зламаным экраном. Там палова А. экрана не працавала. О, Я вось не ведаю, як у гэтай XR-кі дзела. ніхто не ведае, як у уладальніка гэтай XR-кі дзела. Я ведаю, дарэчы, я магу распавесці. Зараз рубані. Што у нас Вау, там? нічога сабе, як цікава мне было толькі што Мгм. 1,5 гадзіны слухаць пра гэта ўсё. Да. Геймплей новае ММО Nintendo. Кароч, калі вы калі-небудзь, мабыць, бачылі гульню Dragon Quest Builders, Там трэба рабіць білды для драконаў, што? Не, гэта, гэта Майнкрафт, па факце, у якім ты выконваеш нейкія заданні, нешта будуеш і гэтак далей. Гуляць у гэта я не буду. Не тая гульня ад Nintendo, на якую у мяне гарыць шышак. Таму дзякую вялікі, але не. Усё гэта спрабавалі абярнуць у тое, што гэта мега секрэтны тэст, бла-бла-бла. Але, геймплей злілі адразу, прычым злілі адразу 3 гадзіны. Што мы даведаліся? Механікі Майнкрафта, пры гэтым ёсць палёты ў стылі Чалавека-павука. Вось, і скіны Хацуне Міку, я не ведаю, што гэта адзначае. Хто такая Хацуне Міку? Гэта з сінімі доўгімі валасамі, хвосцікамі двумя? Магчыма. Гэта Ось. тыпу айдала. Окей. Першыя водгукі адзначаюць, што тэхнічная гульня выглядае добра, але мэты і задачы пакуль выглядаюць не зусім зразумелымі. Магчыма, Nintendo вырашылі вспомніць пра тое, што іх кансолямі валодаюць не толькі 30гадовыя барадатыя мужыкі, але яшчэ і іх дзеці. Можа яно Час ад туды? часу. Ну, хер ведае, усё, што тычыцца будоўлі, усё, што тычыцца майнкрафтавых механікаў, яно вось адразу настолькі міма мяне, я вось у гэтым плане, неяк... У мяне ёсць картридж з Майнкрафтам на Nintendo Switch. Я яго набыў, таму што ён стаяў па зніжцы у топа-цэнтра за 16 еўра. Я яго толькі таму набыў. Вось ён ёсць, ён існуе. Ты яшчэ скажы, што ты не чакаеш інзой. Я нават не ведаю, я нават такога слова ніколі ў жыцці не чуў. Гэта, карацей, будзе сімулятар жыцця. Гэта накшталт Сімса які? Што? Накшталт Сімсу, у якога там вельмі прамацаваны білдер. Так. Боже, насраць, чэсна кажучы. Ён, дарэчы, выходзіць у марце 25-го. Зноў-такі, я у Сімс не гуляў ніколі ў жыцці. Таму... То бок ты не ведаеш, як гэта прыбраць лесвіцу з басейну? Застроіць Сіма 4 просто мурамі і глядзець, як похер. Я гуляў цыву. Я не разумею, каб аднаго забіваць, ты просто краіны забіваў. Да, мне вельмі падабалася, ведаеш, што ў цябе там... Ты больш радыкальная. Хто там быў гэта, які за мір дзіка тапіў? Ганді, да, мне вельмі падабалася, што просто ў якісьці момант Ганді цябе пачынае хуярыць ядернай зброяй. Ой, не, дзядзька, гэта ж такі ў апошняй вілі, да гэтага не было. Не, гэта першапачаткова гэта была памылка ў гульне. І яны гэта заставілі тыпу як пасхалачку ў выніку. Таму атрымаць пізды ад Ганді ўсё яшчэ магчыма. Зразумела. Тут таксама яшчэ і стала вядома, што генеральны дырэктар Microsoft Сація Наделла атрымае 79... Ён атрымае $79,1 мільён за 24 год, што на 63% болей, чым у мінулым годзе. Вось.
Таму растуць не толькі прыбыткі, але і заробкі. Дарэчы, гульнявы пад падзел Але вось паказаў зробім рост толькі скарачэнне. 60%. Ну, слухай, мне здаецца, кіраўніцтва Microsoft цалкам задаволены Сація Надэлай, таму што ў цэлым Microsoft сябе адчувае настолькі добра, што скараціла 2550 супрацоўнікаў, галоўным чынам у гульнявым падраздзяленні. Ну, не было грошай, каб плаціць людзям заробкі. Да, трэба было ўсе аддаць Сації Надэлі за бонус за 24 Магчыма, ён іх з'еў, мы не ведаем. Магчыма, яму іх таксама прынеслі. Блядь. Прабачце, калі у вас Сація Надзела з'еў бабцу. Я там кранаўся бэткі iOS-а. Вось. Рэлізнулася бэтка 18.2 і рэлізнулася бэтка для Apple Vision Pro прашыўкі. Вось, з функцыямі генерацыі эмодзі, стварэння малюнкаў і інтэграцыі з ChatGPT. Гэта тыя інтэграцыі, якія працуюць у вашым нататніку. Таксама паведамляецца, што Apple плануе спыніць вытворчасць цяперашняй версіі Vision Pro з-за невысокага попыту. То бок гэта прыблізна тое ж самае, што мы і казалі, калі Apple Vision Pro выйшаў, заебісь, калі б каштавала нармальна. Калі б каштавала менш за 3 ці сколькі? 3500 еўра. О жах, людзі не хочуць набываць сабе гарнітуру, на якой няма нічога, але пры гэтым яна каштуе даражэй за тваю машыну. Чаму не? Ну, не ведаю. Калі ў цябе столькі грошай, каб набыць гарнітуру, каб Вось яна мне падаецца, валялась... што гэта ж выключна дзеля такога. Дзеля такіх людзей і дзеля таго, каб прыйшоў які-небудзь умоўны Вілсаком, такі вось глядзіце, што ў мяне ёсць. Так не, ну, заўжды Apple і іх першыя прадукты, яны... Дядзька, і кібертрак набываюць, ну, камон. Ну да, дакладна, слухай. Мір цалкам... Мне здаецца, што гэтым аргументам ты мяне цалкам раз'ебаў з кібертракам. Я вось больш не ведаю, чесна кажучы, што... Ты ж бачыў гэтыя новыя прэзентацыі ад Ілона Маска? Да, мы з новай тачкай, з метро. Абмяркоўвалі? На якім? З Лёхай, IT-барадой. Я просто не слухаю ваш падкаст. Да. Ваш, наш. Это было на першым гікаўскім. Ось. А значит, было давно. І неправда. Что, навіны у нас кончыліся? Навіны скончыліся. Да, мы записали с тобой нормально. У нас яшчэ і жизненныя сілы скончыліся. Да, слухай, 21:43 трэба ісці крыху адпачываць, таму што, да, пісаць навіны ў 10 часе пасля працоўнага тыдня ў пятніцу ўвечары, гэта такое сабе. Это масакра. Так. Вось, таму паважаныя слухачы, слухачкі, небінарныя персоны, трансформеры, штучны інтэлект, калі ласка, гэта адпачывайце. Мы не ведаем, калі гэта выйдзе. Калі гэта выйдзе праз 2 тыдня, то прабачце. Так, яшчэ раз спасылачкі усе на самае цікавенькае унізе. Ой, яшчэ паслухаць падкаст «Медыа-жаба» з Нарышкіным. Да, вельмі цікава атрымалася. Для шоу Чалага не набывалі музыку. Аўтарскіх правах. Да, я мяне гэта раз'ебала. Чыста по-беларуску. Яшчэ вольнадумства. Еду я на ровары. Вось, вольнадумства таксама цудоўны падкаст. Паслухайце, які, магчыма, зачыняецца. Сур'ёзна? Так. Я проста апошні выпуск не чуў. Добра. Усім дзякуй, што з намі былі. Прабачце, што без відэа, бо мы ніяк не можам раз'ебацца з гэтымі камерамі. Ось. З гэтымі камерамі. У нас чамусьці нейкія праблемы ёсць тэхнічныя. Карацей, усё, усім пака, спіце, адпачывайце, мы таксама пойдам.